Інтэрактыўны каталог уяўляе архіў, у якім знаходзіцца тэкст, фатаграфічны відэаматэрыял, аўдыёгід і актыўныя спасылкі. У ім навучэнка брэсцкага ліцэя імя Машэрава Дар'я Радыгіна змясціла інфармацыю о праваслаўных і каталіцкіх прыходах, грэка-каталіцкай іудзейскіх абшчынах и протестантских организациях. Интерактивный каталог еще включает словарь религиозных терминов. В этом словаре вы можете узнать много интересных терминов, которые вы не знали. И уникальность этого проекта еще в том, что можно увидеть святыни города Бреста. Это включает храмы, мощи, иконы. Нагодай для распрацоўкі такога інтэрактыўнага каталога стала тысячагоддзе Брэста. З павелічэннем потоку турыстаў у горад Дар'я разам са сваім навуковым кіраўніком Кацярынай Трафімчук вырашылі – каталог будзе актуальным. Таксама тут ёсць спасылка на інтэрактыўны дадатак праваслаўнай святыні горада Брэста. У ім змяшчаецца разнабаковая інфармацыя о прадметах рэлігійнага шанавання. Мы этот подпроект отправили сейчас на конкурс, который проходит в Белорусском государственном университете на факультете теологии. Это «Свет православия». Ждем результатов. У планах удасканалення інтэрактыўнага каталога. Дар'я разам з настаўнікам плануюць перавесці дадатак на англійскую і польскую мовы. Але і на гэтым спыняцца не збіраюцца. То работать каким еще образом? Это создать экскурсии, религиозные именно, например, там Брест православный, Брест католический, Брест иудейский, и с краткой информацией, с сопроводительными такими листами, скажем так, возможно, с буклетами, которые будут привязаны к QR-кодам. Любы адукацыйны поспех вынік плённай працы тандема вучня и педагога. Если Екатерина Васильевна сама увлекается информационными технологиями, применяет их всегда на своих уроках, тем более она является активным участником инновационного проекта в нашем лицее. Поэтому, наверное, она смогла зажечь и свою ученицу, и тем более здесь получился уже результат двойной, потому что это была взаимоинтересная работа и для учителя, и для ученика. Проект стал одним з пераможцаў абласнога конкурсу работ даследчага характару навучэнцаў з навукай у будучыню. І, мажліва, у хуткай будучыні Брэст убачыць новы, мадэрнізаваны варыянт інфармацыйнага каталога. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».